Хваленый Иисус Христос. Хочу поделиться одним текстом, который меня зачапил и уразил из послания до римлянов. Это 14 раздел, верши 7-9. Ніхто з нас не жыве для сябе, і ніхто не памірае для сябе. Бо калі жывём, то жывём для Пана, калі ж паміраем, для Пана паміраем. Таму, ці жывём, ці паміраем, мы належым Пану. Бо дзеля гэтага Христос і памёр, і ажыў, каб панаваць і над памерлымі, і над жывымі. Найперш у двух словах кантэкст гэтага слова, каб мы хоць трошку яго разумелі, улавілі кантэкст. Аўтар паслання да рымлянаў, апостол Павел, піша пра ежу для габрэяў, которые перажывалі навяртанне і прыходзілі ў хрысціянства, а вядома, што гэта рытуалізм, вялікі ўплыў рытуалізма, традыцый габрэйскіх. Для іх пачынала ўзнікаць пытанне, ці хрысціянства не ліберальная рэлігія, ці адмяняючы некаторыя правілы, традыцыі старога запавету, ці дастаткова гэтага будзе для збаўлення. І між іншым гэтае пытанне датычыла ежы. Шмат прадпісанняў было, гэтыя постна-аскетычныя, і скарэй за ўсё ў дадзеным выпадку не ідзе размова пра ежу рытуальную, скорей за ўсё, але нейкія прадпісанні аскетычныя. І ўзнікала гэтае пытанне, есці, не есці і так далей. І ў кантэксце гэтага пытання апостол Павел будзе казаць тыя словы, которые я толькі што прачытаў. І я не хочу над усім гэтым кантэкстам этой справы ежы разважаць, тому што не гэта мяне зацапіла, увогуле не справа ежы, просто паказвае, што гэтае слово ў такім кантэксце гучаць. Для мяне яны самі па сабе маюць вартасць нават без кантэкста. Асабліва гэтая фраза «Ніхто з нас не жыве для сябе і ніхто не памірае для сябе, бо калі жывём, то жывём для Пана». На гэтую фразу хочу звярнуць увагу. Ніхто з нас не жыве для сябе. Калі жывём, то жывём для Пана. Што мяне асабіста зацапіла? Я б сказаў, што гэта і ёсць ядро веры. Разуменне гэтай фразы, праслухайце яе яшчэ раз, адкрыйце тэкст, пачытайце, загрузіцеся, завісніце над гэтым тэкстам. Павел піша пра веруючых, пра свядомых веруючых людзей. Калі мы жывём, калі яшчэ носяць нас гэтая зямля, калі ногі нас яшчэ трымаюць, дышым, то жывём для Пана. Для таго, хто ўваскрос. Для яго мы жывём. Дай Бог вам міласці, каб это вам прагучала нейкім дзіўным спосабам, так як прагучала сёння раніцай гэта мне, як гром з яснага неба. І я бачу, чаму гэта ядро нашай веры, разуменне гэтай тэмы. Калі жывём, то жывём для Пана. Увогуле ядро это што такое? У біялагічнай клеткі ёсць ядро. Яна не можа жыць без ядра у біялагічнай клеткі. Сонечная сістэма, яна мае цэнтр. Гэтыя планеты, яны круцяцца, ходзяць вакол Сонца. Там гэтыя галактыкі таксама нейкі цэнтр маюць. Месяц наш, як спутнік планеты Зямля, таксама ходзіць вакол Зямлі. То есть это калі назваць так можна, сіла прыцяжэння, цэнтр, ядро, Зямля мае ядро. Як наша планета, то есть гэтага шмат дзе ў прыродзе ёсць, так Господь это стварае. І гэты свет, і прыроду, і так далей. І для нас, людзей веруючых,
вось гэтая праўда, што мы жывём для Пана, гэта ёсць аснова нашай веры. Калі гэтай праўды няма, то гэта ўсё адно як нейтральная, як біялагічная клетка без ядра, як сонечная сістэма без сонца. Ну ўсё, то есть усё ідзе ў разнос і знішчэнне ўсяму. І я сёння раніцай як ніколі зразумеў, як насколькі важная гэта праўда, наколькі яна павінна працаваць. І наколькі катастрафічна, што ў нас працуе зусім іншае правіла. Што ў нас працуе, як правіла? Не мы жывём для Хрыста, як правіла, а Христос патрэбны нам для нейкіх нашых справаў. І вот это вот катастрофа. То есть Христос не з'яўляецца ў цэнтры. Вот. Ну і я б сказаў бы так, што мы вот на вось гэтым пункце мы разбіваемся. Зараз спрабую паказаць у многіх прыкладах, вот паўтарусь, я як ніколі ўсведаміў, насколькі это важна. У многіх прыкладах, як мы разбіваемся, калі не працуе вось гэта цэнтральная схема нашай веры, што мы жывём для Пана. Калі гэтага не працуе, як мы разбіваемся. Я нават этот пункт назваў прыклады разбітых статкаў. Некалі твор такі быў, здаецца, фільм такі быў савецкі, «Остров затонувших кораблей». Не ведаю, хто аўтар, не памятаю. Вось, і, ну так это называю, «Остров затонувших кораблей». І трошку насабіраў сабе гэтых прыкладаў, вот калі мы разбіваемся, калі не працуе, вось гэтая праўда, пра которую кажа пасланне к рымлянам. Ну, напрыклад, маса поўнай гісторый такіх. Мы пачынаем раней ці пазней задаваць гэтае пытанне ў расчараванні. Дзяўчаты задаюць гэтае пытанне страшна расчараваныя. Хлопец ходзіць у касцёл. Увесь час ён у касцёле, да, там традыцыйны католік. Там нават да споведзі ходзіць, традыцыі ўсе ведае. І пасля па фактам даведваешся ўвогуле, як ён жыве. Што блуд для яго это не праблема, п'янкі для яго не праблема, тусня такая вот это для яго не праблема, што ён слухае якую музыку, якія фільмы глядзіць, таксама тут лепей пра гэта не даведвацца. І нехта будзе, ладно, уже не хлопец, просто нехта, хто называе себе католікам і рэгулярна сядзіць у касцёле, по факту оказывается чалавек подлы, падманшчык, ну і так далей. І мы здзіўляемся. І тады пачынае гучаць пытанне, як так. Дык ён жа католік, ён жа ў касцёле, ён жа кожны дзень. Мае дарагія, ці там кожную нядзелю, здзіўляцца увогуле няма чаму. Я даўным-даўно не здзіўляюся, нават не памятаю, ці я здзіўляўся такім рэчам, і раю нікому з вас не здзіўляцца, таму што трэба задаваць сабе пытанне не ці ён католік ці не, і не ці ён ходзіць да споведзі ці не. Трэба задаваць сабе пытанне, ці ён жыве для Пана. Калі гэты пункт цэнтральны не працуе, то у выніку маем тое, што маем. Ён у касцёле, ён спавядаецца, і ён адначасна блуднік, і ён адначасна п'янтос, і ён адначасна абсалютна свецкае жыццё вядзе, таму што пункт номер 1 цэнтральны не працуе. І што з таго, што яшчэ астатняе? Вось першы разбіты карабель. Другія караблі нашыя патануўшыя. Ну, я свой час, магчыма, ўжо з вас там не адзін раз вы чулі, як я часам, ну, не крытычна выказваюся. Я не магу сказаць, што крытычна, да, просто, ну, пробую патлумачыць. На тэму малітва аздараўлення, духоўнага аздараўлення, я бачу ва ўсім гэтым вартасць. Каб я не бачыў, ніколі б такога не праводзіў бы, ніколі б не маліўся б за людзей і так далей. Я бачу гэту вартасць. Гэта практыка руху адновы харызматычнай. Малітва аб унутраным аздараўленні, аб фізічным аздараўленні і так далей. Я сапраўды бачу ў гэтым вартасць. Але у кантэксце беларускім я бачу вялікую бяду, і гэта мяне расчароўвае,
і таму я крытычна стаўлюся так, бачучы вартасць, адначасна крытычна стаўлюся да практыкі малітвы аздараўлення на дадзены момант. Чаму расчароўвае? А што, калі Гасподь нас не вылечыць? Вот мы маем праблемы, з дзяцінства носім праблемы, там у некага хваробы, у некага нейкія беды, мы ідём да Бога за помачу, окей, ўсё нармальна, ўсё лагічна, і Гасподь міласцівы, я ў гэта свята веру. Но але няма такой заканамернасці, што Бог нам нешта павінен, што Бог павінен усіх аздаравіць, усе нашыя беды павырашаць. Няма такой заканамернасці. І а што, калі Бог не аздаровіць? Калі глядзім на праведнікаў Божых, некаторых з іх, якраз-такі па прычыне Бога іх спаткалі многія праблемы. Той самы прарок Ерамія, дзе это ён, здаецца, там у навознай яме сядзеў. Той самы прарок Ісая, которого, кажа, традыцыя тупой пілой пілілі. Той самы Йов, который менавіта за вернасць Богу такое выпрабаванне яму прыйшло, а не іншае. Да, і вот, і калі ты гонішся за малітвай аздараўлення і чакаеш, што Бог павінен, павінен вырашыць і так далей, то есть, падкрэсліваю, не за Богом гонішся, за малітвай аздараўлення, за вырашэннем сваёй праблемы. І вот пытанне, да, а што, калі Бог не вырашыць яе? Йов свой выбор зрабіў. Вядомы адказ Йова у Бібліі чытаем: Гасподь даў, Гасподь забраў, няхай імя Божие будзе благословлено. Вот прыклад чалавека, который жыве для Пана. То есть для яго няма такой мэты, што павінна быць усё ў норме, як ва ўсіх. Для Йова няма такой мэты. Праказа так праказа. Да, цяжка, ён моліцца, просіць аб міласці Божай, но але праказа так праказа. Няхай імя Пана будзе благословлено. То есть ён не робіць ідала з малітвы аздараўлення, не робіць ідала з тэмы вырашэння сваіх праблемаў. Для яго цэнтр гэта Гасподь. Вот. І калі гэты пункт зноў жа тут не працуе, то з вельмі класнай практыкі малітвы аб аздараўленні мы просто разбіваемся. Я такіх гісторый бачу. Вот, мы просто разбіваемся, таму што ёсць папулярнасць, ёсць прям нейкая папулярнасць малітвы аб аздараўленні. Ці сказаць, што я заўважыў, што прям людзі, которые карыстаюцца практыкай малітвы аздараўлення, яны жывуць для Пана. Цяжка казаць пра адсоткі нейкія, тых, хто ездзіць на малітву аздараўлення. Там выключэнне, хто для Пана. З такіх маіх сціплых назіранняў. Вот чарговы карабель, як па мне, который разбіваецца. Трэці прыклад. Дарагія дзяўчаты, многія чакаюць, тая самая логіка, як з малітвы аб аздараўленні. Да? Многія чакаюць, што молімся, каб Гасподь даў мужа, каб Гасподь даў добрага мужа. І зноў ж тое самае пытанне: а калі не дасць? А калі Гасподь не знойдзе мне добрага мужа? Канешне, дзіўна это трошку гучыць. Як это? Бог же ж магутны, Бог усё можа, да, Бог можа рэальна мне знайсці добрага мужа. Это ж столькі мільярдаў людзей на зямлі там і так далей. То есть мы молимся, і правільна, і маліцеся аб цудзе, каб Гасподь знайшоў вам добрага мужа. Але моя думка: а што, калі гэтай цывілізацыі, мягка кажучы, трындзец? Чалавечай цывілізацыі, да, тым працэсам, которые адбываюцца ў нас, у дзяржаве, у ваколіцах, і адбываецца ўжо не першы дзень. А што, калі гэтай цывілізацыі трындзец? Калі Абрагам шукаў праведнікаў у Садоме і Гаморы і таргаваўся з Богам, і Гасподь саступіў яму да 10, калі нават 10 будзе праведнікаў, я не знішчу гэты горад. І Абрагам не знайшоў 10 праведнікаў. І я думаю, а што, калі мы зараз набліжаемся да тых часоў, где так усё, мягка кажучы, печальна выглядае.
Ной, который залазил у свой ковчег, который збудовал, наколькі я разумею, там так само не густа народу знайшлося. Но это я про что? Что нема такой закономерности, что вот калі я за Господом, то у меня обовязково будет добрый муж, добрая сям'я и ўсё як прямо у голливудских фильмах вот так вот счастливо. А что калі не? И возникает тогда другое пытание, да, то есть вот мне Господь для чего надо? Для сям'і, мужа, для деток, для быта гэтага уладкаваць, ці ўсё-таки для мяне прыярытэтна для Пана. Ці я готовы для Пана вот одна остаться, як правило, дзяўчаты ж, конечно, этой темой грузятся. Ці готовы вот для Пана одна остаться, да, не по своим прыхацям, а вот реально, тому что, таких, не ведаю чаму, нема таких варыянтаў, каб мне вот выйсці замуж, да, то есть я не бачу нікога, што мне на силу выходить, калі нікога не бачу. Да, и Господь не показывает, и что мне теперь зрабіць, да. Ці готовы я вот просто жить, вот як, як Бог дасть, да, но для Пана, со свядомостью, что я для Яго живу. Не для сям'і, не для мужа, не для дзяцей, да, не для быта майго, вот я живу для Пана. І зноў жа, да, вот калі гэты пункт не запрацуе, это чарговы карабель, калі мы разбіваемся. То есть мы расчараваныя, мы не разумеем, мы прэтэнзіі будем прад'яўляць Богу, чаму ў некага ўдалося, мне не ўдаецца, та-та-та-та-та, і паняслося, да, а таму што этот пункт не працуе. Так бы сказаў, конечно, ж тэма вялікая, непростая, да, але так бы на это сказаў бы, да. Як бы вельмі люблю, працытую вам гэты тэкст просто ў захапленні ад кнігі пророка Аввакума и этого урывка. Это 3 раздел, 16 верш, 19. Это закончение книги пророка Аввакума. «Я услышал, и вострепетала внутренность моя. При вести о сем задрожали губы мои. Боль проникла в кости мои, и колеблется место подо мною. Я должен быть спокоен в день бедствия, когда придет на народ мой грабитель его. Хотя бы не расцвела смоковница, и не было плода на виноградных лозах, и маслина изменила, и нива не дала пищи, хотя бы не было овец в загоне, и рогатого скота в стойлах. Но и тогда я буду радоваться о Господе и веселиться о Боге спасения моего. Господь Бог, сила моя, Он сделает ноги мои, как у оленя, и на высоты мои возведет меня. Аминь». Вельмі абажаю гэты тэкст. Ёсць песня вельмі прыгожая на рускай мове на аснове гэтага тэксту. І чым прыгожая, да, таму што прарок разумее, да, што можа так быць, што ўвогуле нічога не расці не будзе, нічога не атрымаецца, нічога не расцвіце. Такое можа быць, это не закономернасць, это не так, як мы часам католікі кажам, там Бог терпел и нам велел, да, но не католики православные так кажут, але оправдываючи такое вось терпение, беды и так далее. Тут не ідзе размова про апраўданне бедаў. Але пророк Аввакум допускае, что да, может так быть, что просто нічога не прокатвае, да, что ўсё вот просто нешта, нешта не так. И он кажет, без розницы, что там будет с виноградной лозой, с бедствиями, с войнами, что там будет. Прыйдзе на мой народ грабитель, каже пророк. А я должен быть спокоен в день бедствия. Так каже пророк. Внутренность моя вострепетала. Задрожали губы мои. Боль проникла кости мои. А я должен быть спокоен. И плёнуў нема, беды полнейшие. А я, у Господе буду радоваться, потому что Он моя твердыня. То есть не вырашение моих бедов, а Он моя твердыня. Вот Он у центре. Да, для Его я живу. Вот. Для меня это той самый мотив, что послание к римлянам. И чарговые корабли наши. Это трошку так
Хацелася мне працытаваць это ўрывак. І чарговыя караблі, которые тонуць. Вось это востраў разбітых караблей, затануўшых, этих расчараванняў таких людскіх, калі не працуе, вот этот цэнтральны момент, да, чарговыя караблі. Калі нехта гоніцца за нейкімі перажываннямі, да, і зноў ж ён расчараваны, да, бо Бог яму не даў гэтых перажыванняў. Я ніколі не забудуся, як адна вельмі класная дзяўчына, Божая, пабожная, у таких бедах сваіх некалі са мной дзялілася і кажа: отец, я не адчуваю любви, як адчувала некалі, вот этой вот любви Божией. Сапраўды для яе шчыра это была трагедыя, без сарказма. Я акуратненько паслухаў і кажу: ведаеш, якая розніца паміж мной і табой? Я, як правіла, не адчуваю любви Божай, як правіла. І лічу, што ён мне нічога не павінен. І лічу, што ён дасць, слава Богу, нешта там перажыць. Не дасць, слава Богу. Я не лічу, што ён павінен мне нешта асаблівае даваць, нейкія асаблівыя перажыванні. А ты, калі дасведчыла, так і тлумачыў, калі дасведчыла любви Божай, ты лічыла, што это норма, што это заўсёды так будзе. Да, таму што вот гэтыя вот перажыванні яны сталіся для цябе ў нейкім сэнсе цэнтрам. Это ілюзія. Для мяне это цэнтрам ніколі не было і не ёсць, і, спадзяюся, не будзе. То есть, я для Пана, не ён для мяне, я для Пана. Вот якая схема павінна работаць. Это чарговы карабель. Зноў чарговы, да. Бачыў шмат людзей, которые разбіваліся аб тое, што чакалі ад Бога сілы. Назову это так агульна. Праяўленне сілы Божай. Это дары духовныя, это харизмы, это пророцтва, это дары моваў, да. Вот. И это круто, калі сила Божия проявляется. А что, калі не? А калі проявлялася и перестала проявляться, да, по нейкой там причине, дай Бог не по наших грехах, а по нейкому Божьему провіду. Апостол Павел, послание до Коринфянам, докладно кажа: и пророцтвы скончатся, и языки умолкнут. То есть может так быть, что сила Божия проявлялась и перестала проявляться не по нашей вине, а тому, что не час на тое, не час на цуды, часы зусім іншыя пачаліся, напрыклад, зараз сачыняю. І бачу, як люди разбиваются, тому что яны чакалі, яны ганяліся за этой силой Божией, да, не за Паном, за силой Божией. Да, то есть, а Господь мне надо был, каб эта сила проявлялась. Вот он мне для чего потребный был. Люди разбиваются. И таких историй так само бачил. Ці, скажем так, перед наших часов, да, нехта молится, и зрэшты, и надо молиться, и повинны молиться, да, и нехта молится, и чакае, что скончатся этой некалі кошмарные часы. И мы кажем один одному: это ж не вечно, это ж некалі скончатся все гэтыя беды, которые переживаем у наши страшные часы. Вот. А что, калі не скончатся? То самое пытанне, да. А что, калі не скончатся? А что, калі это ўвогуле толькі пачатак тому, что прадказваў Господь? Тое, что он писала Евангелие, да, что люди будут млеть от страху, гледзячы на ўсё тое, что адбываецца. А што, калі то ўвогуле пачатак? Я не ведаю, я не прыхільнік, ёсць масса людзей веруючых, которые там бачаць конец света и так далее. Я не прыхільнік гэтых тэорый, як па мне, вельмі сумнівных і нават, сказаў бы, нават бязбожных. Вот, але ўсё-таки, конечно ж, я вызнаю, что будзе другі прыход Христа, і гэтае жыццё не вечнае, да, і будзе суд Божий, будуць разборки Божие, і калі беззаконие умножится, да, это, книга Даниила адразу мне успоминается, и не буду цитовать уже. Вот, а что, калі это час, вот он пачынаецца, да, и зноў жа, да, и калі Господь, вот он только для того, каб прашыць гэтыя беды скончыліся гэтыя часы, дык яны могуць не скончыцца. І тады пытанне: навошта мне Господь, калі гэтыя часы не сканчваюцца, які толк ад яго тады? Вот і чарговы карабель на дно пашоў, зноў людзі разбіліся, зноў абмінуліся. Таму што працуе схема: ён мне патрэбны, для того, каб гэтыя часы скончыліся. Вот. А нармальная схема — это не ён мне патрэбны для того, каб нешта там ажыццявілася, а я для яго.
Живу для Пана, як каже послання к римлянам. Карацей. Высновы. Вось об что мы разбиваемся. Это пытание, на которое трэба отказать. Живем мы для Яго, ці ён для нас такі добры бонус, альбо добрая сфея, которая повинна нам нечто дать. Вот это вот об что мы разбиваемся, да. То есть, ці живем для Яго, ці все-таки успрымаем, что ён для нас. Да. И отсюда многие иллюзии берутся. И отсюда берутся многие иллюзии. Коли это разважаю, да, вот сегодня мне эти мотивы за мной ходили. Вот это вот питание, ці я живу для Яго. Тады, коли я включаю телевизор, ці я живу для Яго, ці для себе. Коли я сяжу в телефоне, я живу для Яго, ці для себе. Коли я иду займаться корыстными речами, я живу для Яго, ці для себе. Коли хочу сустракаться с близкими людьми, живу для Яго, ці для себе. Я и близко нават не задаю нормативов, да, вот як правильно отказать. То есть, перш за ўсё, это пытанне гучыць для мяне асабіста, вот мне. Это пытанне мне. Для кого я живу, для кого, ці сапраўды я живу для Яго. И близко нават не хочу сказать, кто там что повинен рабіць, что правильно ці неправильно. Увогуле не ў гэтых катэгорыях разважаю. И, гэта пытанне мне асабіста. И кожному из вас, походу. Вот это вот ядро нашей веры. И я хотя бы в этом напрамку иду. Жить для Яго. И апостол Павел, он не пишет про некий особливый радикализм монаства. Вот у нас есть такая иллюзия. Там посвятились Богу монахи. Иллюзия, страшная иллюзия. Чи там ксяндзы, яны посвяченные Богу, а мы тут уже своим життем займаемся. Павел пишет просто про верующих. Той, хто покорився Христу, хто признав Його Господом, Паном, Збавцем, дозволив Йому панувати у своїм житті, у Його почне працювати ця схема «Я живу для Пана». І він не пише, Павел, про некую особливую касту людей серед віруючих. Він пише увогуле про християнів, він про всіх пише. Пише до римлянів, про всіх пише, коли ми живем для Пана, то и для Пана помираем. Павел пишет это про всех. И апошні пункт, сканчиваючи. Я часто чую от віруючих, як ми розчаровуємося ў ксяндзах, і ёсць чым расчароўвацца тэарэтычна. Расчароўваемся ў структурах касцёла, таксама свае прычыны ёсць, не без падстаў, скажем так. Расчароўваемся проста ў верніках, которые ў касцёле. І ўсё это мае права быць, ёсць як бы логіка гэтым расчараванням, ёсць свае прычыны, но для мяне нешта важнае, каб адказаць. Я часам, калі гляжу на гэтыя рэчы, которые я бачу, што ёсць чым расчароўвацца, таму што ўсё неправільна, ці многа чаго неправільнага. Але я хочу задаваць з гэтымі расчараваннямі зусім іншае пытанне. Ці яны вернікі ў касцёле, католікі, гэтыя натоўпы, которых мы бачым у касцёле на Гродзеншчыне, там на Пасху, на Вялікдзень, на пальмовую нядзелю, гэтыя натоўпы людзей з іхнымі традыцыямі, з іхнымі вербачкамі, яйкамі, булкамі, аплаткамі. Гэта як ксяндзы нашыя, перш чым расчароўвацца, я б задаў бы пытанне, ці калі-кольвічы жылі увогуле для Пана. Конкретно, хто мне не падабаецца, на каго я злуюся, якім расчароўваюся, такое, па ідэі, пытанне надо задаць.
ці каліковічы яны ўвогуле жылі для пана. Калі б это быў чалавек, который я вот ведаю факты, напрыклад, да, могу праверыць, што ён рэальны, ён быў з Господам, ён любіў Господа, ён гарэў ім, ён не просто з гітаркай лётаў, песенкі спяваў там і дэкарацыі ставіў. Ён рэальны для Господа, ён жыў ім. І пасля чалавеку крышу знясло, ён пайшоў ва ўсе цяжкія ў разнос. О, вот тады вот хіба што, ну, была б горыч сэрца. Я б тады, наверное, расчараваўся. Ну, але, знаеце, шчыра кажучы, такі гісторыі нешта я і не магу згадаць. А ўзгадваю такія гісторыі, калі вот, ну да, ты глядзіш неправільна, абы што, так не павінна быць, і адначасна ты ў паміне не можаш сказаць, што это чалавек хоць калі-кольвічы жыў для пана. Ці ён усур'ёз это ўвогуле ўспрыняў калі-небудзь. А калі ён ніколі гэта ўсур'ёз не ўспрымаў, то і разачароўвацца, шчыра кажучы, няма чым. Ёсць такое філасофскае правіла: нельга даць іншым таго, чаго сам не маеш. Да? І як бы ў гэтай логікі сказаў бы, нельга згубіць таго, чаго ты не меў. Калі ты для Господа не жыў, ты яму не пасвяціўся, да, то нават цяжка сказаць, ці ты можаш ад Господа дайсці, калі ты толкам да яго і не падыходзіў па-нармальнаму. Так, усё вакруг даокала нечым займаўся усім падрад, але па сутнасці, можа, ніколі там і не падышоў. Ну і тады, ну і пытанне тады, чым расчароўвацца ўвогуле, чым панікаваць, калі вот, да, это боль, это крыўдна, але, ну вот пытанне, да, ці жылі для пана. Вот. Ну, вот такие мои разважанні, мои дорогие. Спадзяюся, што яны не настолькі там балючыя. Для мяне асабіста, канешне, важныя. Да, шмат мне там трошку іншых натхненняў было з гэтага тэксту. Вот. У нейкім сэнсе эта тэма таксама яна не новая. Яна пераклікаецца з апошняй тэмай вінаградніку пасвяціць сябе Богу. Па сутнасці, это пра тое самае, толькі з іншай перспектывы і іншымі словамі. Да, ну, але вот это вот, ой, все одно як ядро, реально вот ядро нашей сонечной системы, нашей веры, да, то есть ты не Господь для тебе, вот, не Господь для твоих потребаў, для твоих сем'яў, для твоих мараў, а ты для Яго. Вот что является нашей верой, ядром нашей веры. Похвален Иисус Христос.